Парфенон на Акрополі — высокая класіка, вечны суладнасці спеў. Тут Іктын, Калікрат, Фідій услаўлялі Афіну Паладу. Задумалі дойліды пакоі дзявочыя для мудрай багіні, патронкі горада. Ды ў неба провід быў іншы — стварыць на зямлі адбітак вечнасці, найвышэйшы знак для ўсяго чалавецтва. Няхай яго руйнавалі персы і асманы, нішчылі розныя іншыя барбары. Парфенон паўставаў і сёння аднаўляецца, бо тое, што створана Божай рукою, чалавек неразумны знішчыць не здольны. Парфенон над Акропалем быў і застанецца для ўсяго свету вышэй за ўвесь свет.